Евангелие паводле Мацвея. У той дзень Езус выйшаў з дому і сеў каля мора. Каля яго сабралася мноства народу, так што ён увайшоў у човен і сеў, а ўвесь народ стаяў на беразе. Ён шмат гаварыў ім у прыпавесцях, кажучы: «Вось выйшаў сейбіт сеяць. Калі сеяў, некаторыя зярняты упалі пры дарозе, і наляцелі птушкі і падзяўблі іх. Другія ж упалі на камяністае месца, дзе было мала зямлі, і адразу прараслі, бо зямля была неглыбокая. Аднак, калі ўзышло сонца, яны завялі, і таму, што не мелі каранёў, засохлі. А іншыя упалі сярод церняў, і выраслі церні і заглушылі іх. Яшчэ іншыя упалі на добрую зямлю і прынеслі плён, адно ў 100 разоў, другое ў 60, а іншае ў 30. Хто мае вушы, няхай слухае». І, падышоўшы, вучні сказалі яму: «Навошта ты гаворыш ім у прыпавесцях?» А ён адказаў ім: «Таму што вам дадзена пазнаць таямніцы валадарства нябеснага, а ім не дадзена, бо хто мае, таму дадзена будзе, і атрымае удосталь, а хто не мае, у таго адымецца і тое, што мае. Таму я гавару ім у прыпавесцях, бо яны глядзяць, а не бачаць, слухаюць, а не чуюць і не разумеюць. На іх спаўняецца прароцтва Ісаі, якое кажа: «Слухаць будзеце і не зразумееце, і вачыма глядзець будзеце і не ўбачыце, бо абрасло тукам сэрца народу гэтага, і вушамі з цяжкасцю чуюць, і вочы свае заплюшчылі, каб не ўбачыць вачыма, і не пачуць вушамі, і не зразумець сэрцам, і не навярнуцца, каб я вылечыў іх. Але шчаслівыя вочы вашыя таму, што бачаць, і вушы вашыя таму, што чуюць. Бо сапраўды кажу вам, многія прарокі і справядлівыя хацелі ўбачыць тое, што вы бачыце, і не ўбачылі, і пачуць тое, што вы чуеце, і не пачулі. Вы ж паслухайце значэнне прыпавесці пра сейбіта. Да кожнага, хто слухае слова пра валадарства, а не разумее, прыходзіць злы і крадзе пасеянае ў сэрцы яго. Вось каго азначае пасеянае пры дарозе. А пасеянае на камяністых месцах – гэта той, хто чуе слова і адразу прымае яго з радасцю, але не мае ў сабе кораня і не сталы. Калі за слова настане ўціск ці пераслед, ён адразу спакушаецца. Пасеянае ж у церні – гэта той, хто чуе слова, але турботы гэтага веку і зман багацця заглушаюць слова, і яно становіцца бясплотным. Пасеянае ж на добрай зямлі – гэта той, хто чуе слова і разумее, і прыносіць плён, адзін у 100 разоў, другі ў 60, а іншы ў 30.